Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра грошы Вялікага княства Літоўскага. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Якім было станаўленне грашовай сістэмы ВКЛ? Станаўленне грашовай сістэмы дзяржавы нашых продкаў складалася з некалькіх перыядаў. Першы перыяд, мы можам сказаць, да рэфармацыі, гэта 14-15 стагоддзі, пасля асобны перыяд, гэта 16 стагоддзя, і ўжо такі завяршальны перыяд, гэта 17-18 стагоддзі. Кожны з гэтых перыядаў меў свае адмысловыя рысы характэрныя. Так, напрыклад, у першым перыядзе у нас не было ўласнага манетнага двара. Мы карысталіся грашыма, якія біліся. Пра манеты казалі, што яны б'юцца, вырабляюцца так за межамі Вялікага княства Літоўскага. Пазней ужо ў канцы 15 стагоддзя з'яўляецца наш уласны віленскі манетны двор, ці віленская мынніца, як тады называлі. І нават у нас іншыя дзяржавы замаўляюць манету для сябе, сярэдзіна 16 стагоддзя. І ўжо завяршальны перыяд характэрны тым, што ў сярэдзіне 17 стагоддзя мы зноў пазбавіліся ўласнага манетнага двара, і мы сталі краінай, якая экспартуе манету зноў жа. Таму вось такія эпохі, перыяды. Андрусь, раскажыце, калі ласка, пра фінансавыя знакі, якімі карысталіся ў Вялікім княстве Літоўскім. У першую чаргу карысталіся некалькімі відамі і некалькімі наміналамі манетаў. Папяровых грошай не было. У час Вялікага княства Літоўскага былі толькі вось манеты. Значыць, былі грошы Вялікага княства Літоўскага, грош, паўгрош, быў траяк, шастак, розныя часткі гэтага гроша. Гэта былі білонавыя такія манеты, напалову медныя. Быў срэбны таляр, быў паўталяр таксама, чвэрцталяр і быў залаты дукат. І дукат таксама ён разбіваўся на наміналы. Таксама ў Вялікім княстве Літоўскім чаканіліся такія і буйныя манеты, як такія, як партугалы, напрыклад, але імі карысталіся вельмі рэдка. У асноўным карысталіся дробнай разменнай манетай, аснову якой складаў грош Вялікага княства Літоўскага. Вось цікава, як выглядаў срэбны таляр і залаты дукат, і хто быў адказны за іх знешні выгляд? Адказны быў кіраўнік манетнага двара і падскарбій. Часам гэта была адна асоба, а часам былі розныя асобы. Падскарбій – гэта чалавек, які быў адказны за ўсю фінансавую сістэму, не толькі за эмісію манет, а кіраўнік манетнага двара – это непасрэдна той, хто займаўся толькі выпускам манет і, адпаведна, іх вонкавым выглядам. У першую чаргу, калі казаць пра знешні выгляд, то была выява манарха, вялікага князя Вялікага княства Літоўскага, і быў дзяржаўны герб, пагоня. У часы ўжо Рэчы Паспалітай, калі ўзнікла саюзная дзяржава Вялікага княства Літоўскае і каралеўства польскае, пачаў з'яўляцца яшчэ польскі арол. І надпісы былі на лацінскай мове, універсальнай для ўсёй тагачаснай заходняй Еўропы. Таму вось гэтыя манеты, яны, у прынцыпе, былі падобныя на ўсе астатнія еўрапейскія, за выключэннем таго, канешне, што былі нашы ўласныя сімвалы. Дзе знаходзіліся самыя вядомыя манетныя двары, якія дзейнічалі на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага? На тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, у прынцыпе, самы вядомы манетны двор – гэта віленскі. Віленская мынніца, адпаведна, знаходзілася ў Вільні і выпускала манеты фактычна ўсіх наміналаў. Найбольшы росквіт, як я сказаў, гэта сярэдзіна 16 стагоддзя. Гэта тады, калі нават палякі замаўлялі ў нас сваю манету для сябе, для каралеўства польскага. І цікава, што яны бралі нават тую манету з выявай дзяржаўнага герба Вялікага княства Літоўскага пагоняй. І гэта быў берасцейскі манетны двор, але гэта ўжо такі перыяд заняпаду нашай фінансавай сістэмы, гэта перыяд другой паловы 17 стагоддзя. Кароткі час дзейнічаў і выпускаў такія шэлягі манеты дробнага наміналу, якія яшчэ назвалі барацінкі. Па кіраўніку вось гэтай фінансавай сістэмы тагачаснай Ціта Лівія Барацінія, італьянца. Актуальнае пытанне. Хто плаціў падаткі і колькі адсоткаў?
Наконт падаткаў. Значыць, былі падаткавыя падатныя станы. У першую чаргу гэта, конечно, сяляне і мяшчане. Безумоўна, сяляне надзяліліся на вельмі розныя катэгорыі. Былі сяляне, якія паншчыну адраблялі, былі, якія плацілі чынш грашыма, былі, якія плацілі аброк, то бок прадуктамі натуральнымі. Падаткі браліся таксама з купцоў, з гандляроў, у залежнасці ад таго, якія было заканадаўства гарадское. Таму што там, дзе яны гандлявалі, у кожным горадзе было розная вось гэта сістэма падаткаабкладання па меры падаткаў. І плацілі мяшчане. Плацілі шэраг такіх падаткаў. Асноўны падатак гэта быў на добраўпарадкаванне гораду і на абарону гораду. Таксама на утрыманне войска, якое вось гэта гарнізона была. А таму на сённяшні час нам сярэднестатыстычны аб'ём падаткаў вельмі складана вызначыць, але мы можам сказаць, што гэтыя падаткі яны не перавышалі, канешне, палову іхнага даходу. Ці былі людзі вольныя ад падаткаў? Мужчыны шляхецкага стану яны былі абавязаны займацца абаронай і абавязаныя тыя, хто меў зямлю і свае ўладанні сваім коштам выстаўляць яшчэ ўзброеных вершнікаў ці пяхотнікаў у войска Вялікага княства Літоўска на выпадак вайны. Кажуць, што грошы гэта вельмі эфектыўны сродак масавай інфармацыі. Што вы думаеце пра гэта? Тут важна узгадаць, як людзі карысталіся грашыма ў эпоху Вялікага княства Літоўскага. Па-першае, мы можам прывесці прыклад такога князя, як Януш Радзівіл. Януш Радзівіл, ён вылучаў вялікія грошы на стыпендыі тым студэнтам, якія вучыліся за мяжой. Ён заснаваў слуцкую гімназію, дзе ўклаў свае асабістыя вялікія грошы ў сістэму адукацыі, у будучыню. Мы можам прывесці таксама прыклад Яна Глябовіча, які за свае ўласныя грошы стварыў паперню і школу для дзяцей у Заслаўі. Мы можам казаць пра тых людзей, пастароў, міністраў, як тады кажуць, збораў, якія ўклалі свае заробкі, каб купляць кнігі, з якіх стваралі зборавыя бібліятэкі. І кнігі тады былі вельмі дарагім таварам, і часам вось такія міністры, як, напрыклад, Сымон Будны, ён выкладаў палову сваіх даходаў, каб набыць тую ці іншую кнігу, якую маглі карыстацца людзі. Мы можам казаць таксама пра тое, што людзі ахвяравалі свае ўласныя сродкі для таго, каб дапамагчы іншым людзям з лекамі. Напрыклад, вось прыклад Францыска Скарыны, дзе ён займаўся вось лекавай практыкай, не толькі зарабляючы на гэтым, але і ўкладваючы свае ўласныя сродкі ў тым, каб развівалася медыцына ў Вялікім княстве Літоўскім і ў Чэхіі. І ў гэтым сэнсе, канешне, безумоўна, для нас вялікую інфарматыўнасць мае тое, як людзі выкарыстоўвалі грошы, якія ім даваў Бог. Грошы. Часцей за ўсё мы служым ім, а не яны нам. Мудры Саламон пісаў, што грошы неабходна інвеставаць. У кнізе Старога Запавету, у выслоўях мы чытаем: «Набывай мудрасць, і ўсёй маёмасцю тваёй набывай розум».